Вітаю, спадарства, тут Яна Запольская, Беларуская радыёрацыя. Працягваем працаваць у студыі фестывалю абуджаных «Тутака». Таксама нагадваю, што ўсе трансляцыі нашых дыскусій можна глядзець на YouTube-канале Беларускага радыёрацыя. У гэты час, у гэтую гадзіну мы пагаворым пра беларускую салідарнасць. Мы назвалі гэтую рубрыку так, што беларусы салідарныя ў думках, у сэрцах, у дзеяннях. Калі сказаць гэта больш практычна, мы будзем гаварыць пра салідарнасць людзей паміж сабой, а таксама і пра фінансавую дапамогу тым, хто гэтага патрабуе. І я прадстаўляю гасцей нашай цяперашняй студыі, можа, так па парадку, як мы ўсе сядзім. Гэта Алена Маркевіч, ініцыятыва «Партызанкі», шчыра вітаю. Марыя Мароз, кіраўніца фонду «Краіна для жыцця», і, як вядома, Марыя была кіраўніцай штабу Святланы Ціхановскай, шчыра вітаю. Алесь Лапко, прадстаўнік беларускага моладзевага хабу. Сяргей Будкін, кіраўнік Беларускай рады культуры, і Дар'я Ярмоцык, прадстаўніца фонду «Хуманаш». Перад тым, як мы будзем гаварыць больш пра нейкія праблемы вось у гэтай дапамозе беларусам, з чым вы сутыкаецеся, чым вы можаце рэальна дапамагчы, якія ёсць розныя сітуацыі, я бы папрасіла, каб кожны з вас прадставіў некалькіх так, ну, такім кароткай форме сваю арганізацыю, свой фонд, сваю ініцыятыву, з тым, што зразумела, што мы збольшага ўсе адзін другога ведаем, ведаем, чым займаемся. Але беларусы, якія яшчэ, скажем, надалей выязджаюць з Беларусі, яны прыязджаюць і губляюцца, не ведаюць, куды звярнуцца. Вось некалькі словаў кожны сам пра сваю ініцыятыву, арганізацыю. Сяргей, як найбольш дасведчаны ўжо ўдзельнік дыскусіі, можа, прапаную пачаць з цябе. Колькі часу маю? 5 минут дастаткова будзе. Пастараюся хутка. Мы завемся Беларуская рада культуры. Раней нас ведалі пад назвай Беларускі фонд культурнай салідарнасці. Мы працуем па чатырох кірунках асноўных. Гэта інфармацыйны і такі маніторынг. Мы збіраем інфармацыю пра рэпрэсіі ў сферы культуры і інфармуем пра факты культурнага супраціву. Другі кірунак — гэта дапамога, ён зараз як бы ад пачатку ён як бы самы прыярытэтны. Мы дапамагаем творцам адчуць сябе запатрабаванымі і таму шукаем сродкі на фінансаванне праектаў у сферы культуры, а таксама арганізоўваем хуткую дапамогу дзеячам культуры в плане там юрыдычная, псіхалагічная, фінансавая, тым, хто апынуўся ў складанай сітуацыі. Трэці кірунак — стратэгія. Мы выпрацоўваем стратэгію пераменаў, рыхтуем, вядзем, скажем так, працэс абмеркавання, каб выйсці на нейкі дакладны дакумент па рэформах у сферы культуры і у кіраванні ёй. І чацвёрты кірунак — гэта міжнародная дзейнасць. То бок мы, в прынцыпе, лабіруем культурную павестку, каб пра яе не забывалі ні в ЕС, ні ў іншых як бы краінах, каб сфера культуры падтрымлівалася і была на павестцы дня заўжды. А таксама вядзем інфармацыйныя кампаніі такія міжнародныя. Напэўна, самая такая вялікая, вялікіх было дзве па выключэнню БТС Еўрабачання з Еўрапейскага вяшчальнага саюзу, чаго мы цалкам дасягнулі, і правядзення разам з офісам Святланы Ціхановскай міжнароднага тыдня беларускай культуры, які вось адбыўся ў ліпені. Ну, хіба што вось калі кратка так. Дзякуй. Алесь. Беларускі моладзевы хаб у Польшы аказвае дапамогу па двух асноўных кірунках. Гэта дапамога студэнтам, якія прыязджаюць у Польшу з-за рэпрэсій у Беларусі. Па-першае, гэта дапамога ў пошуку магчымасцяў для іх, гэта стыпендыі. Па-першае, гэта стыпендыя Кастуся Каліноўскага, па-другое, гэта іншыя польскія стыпендыі, трэцяе, гэта стыпендыі ў іншых краінах. Таксама гэта дапамога моладзі не губляцца ў Польшчы пасля прыезду з Беларусі. Канешне, яны шмат хто знаходзіцца ў цяжкім псіхалагічным стане, яны не збіраліся выязджаць з Беларусі, яны не збіраліся пакідаць свой край, але так сталася, і вельмі важна інтэграцыя, адаптацыя тут у краіне, таму мы ім дапамагаем. Псіхалагічна ў тым ліку, арганізоўваем розныя інтэграцыйныя мерапрыемствы, уключаем у розныя ініцыятывы, у тым ліку вось у правядзення тыдня беларускай культуры ў Польшы. Вельмі шмат беларускіх студэнтаў, напрыклад, студэнтаў, якія былі выключаны з Акадэміі мастацтва ў Беларусі, з Інстытута культуры беларускага, таксама удзельнічалі вельмі актыўна, былі аднымі з суарганізатараў, таму можна лічыць паспяховым вось іх уключэнне ў актыўнае жыццё беларусаў, беларускай дыяспоры ў Польшы. І другі кірунак — гэта дапамога сем'ям з дзецьмі, таму што таксама цяжкая такая праблема — гэта уладкаваць дзяцей, бо для бацькоў самае галоўнае — гэта дзеці, яны хочуць іх уладкаваць у добрыя школы, у добрыя садкі, у добрыя ліцэі, потым таксама у універсітэты. Таму мы ім дапамагаем з гэтым, працуем з польскімі чыноўнікамі, з варшаўскімі у першую чаргу, тлумачым асаблівасці беларусаў, якія прыязджаюць, што ў адрозненне ад іншых мігрантаў, напрыклад, гэта звышкваліфікаваныя людзі, таму у іх патрэбы трохі іншыя, чым у тых, хто прыязджае на заробкі, і такія ж патрэбы у іх дзяцей. Таксама шмат вельмі таленавітых дзяцей прыязджае, іх трэба уладкоўваць у добрыя ліцэі. І я магу сказаць, што ў беларусаў, у беларускіх дзяцей, беларускай моладзі у Польшы зараз ствараецца вельмі добрая рэпутацыя, што гэта таленавітыя, працавітыя людзі, і будзем спадзявацца, што гэта будзе працягвацца і далей, што мы не пасаромім свайго імя. Вось. І беларускі моладзевы хаб будзе дапамагаць і далей моладзі, студэнтам тут, у Польшы, адаптавацца, набірацца нейкіх ведаў і каб потым вярнуцца ў Беларусь і прывесці ўсё тое, што яны тут назапасілі, даведаліся, і для таго, каб яны змаглі будаваць новую краіну разам з усімі. Дзякуй вялікі. Марыя, можа, вы? Я представляю фонд «Страна для жизни». Это название фонда мы взяли из инициативы Сергея Тихановского, который ездил по всей Беларуси и показывал людям жизнь в стране, в регионах. Этот фонд организован по его инициативе в том числе. И самое главное направление – это поддержка активистов внутри страны. Мы начали поддерживать активистов в октябре 2020 года и по сей день этим занимаемся. И появилось второе направление поддержки – это поддержка семей политзаключенных, материальная поддержка, материальная помощь, а также оказание передач политзаключенным. Это стало на сегодняшний день одним из самых трудозатратных и самых основных направлений нашего фонда, потому что мы прекрасно понимаем, какая ситуация. Более 600 политзаключенных сейчас в Беларуси. Мы прекрасно понимаем, что семьи остались без отца или без матери, без кормильца, и мы должны поддержать эти семьи, помочь им выжить в этой трудной ситуации. И поэтому это основное наше направление. Сейчас мы поддерживаем более 66 семей ежемесячно. Также мы оказываем юридическую поддержку, юридические консультации. Любой человек может обратиться в наш фонд за юридической консультацией. Юрист фонда поможет составить документы, окажет консультацию. А также мы оказываем визовую помощь. Мы сотрудничаем с посольствами, и люди, которые подверглись репрессиям, могут обратиться к нам в фонд, и мы проведем верификацию, получим подтверждающие документы и окажем визовую помощь. Если человек в этой помощи нуждается, мы прекрасно понимаем, что на сегодняшний день очень многие люди вынуждены выезжать за пределы нашей Родины и нуждаются вот в этой поддержке, которую мы оказываем. Также мы создаем видео с обучающим, с полезным контентом. Есть YouTube-канал такой, называется «Знания для жизни». Там Там тоже можно зайти и посмотреть белорусам о том, ну, страшные, конечно, вещи надо поднимать, как вести себя при задержании, например, или как вести себя при обыске. И вот такие видео юрист фонда «Страна для жизни» для людей на насущную эту проблему записывает, чтобы люди знали, как в этих ситуациях трудных себя вести. Также есть экономическая рубрика и различные другие полезные, как собрать помощь политзаключенным и так далее. Дзякуй вялікі. Дар'я, Хуманаш. Я представляю фонд «Хумануш». Это небольшой польский фонд, который много лет занимался помощью политзаключенным и Тибета, и Африки, и других стран. И в связи с ситуацией, которая сложилась в Беларуси с осени 2020 года, фонд стал заниматься помощью политическим беженцам из Беларуси. В первую очередь мы занимаемся помощью политическим беженцам, на которых заведены уголовные дела в Беларуси, которые действительно не могут вернуться в Беларусь, а также семьям с детьми. Главным нашим проектом является «Мирный дом», который мы смогли открыть благодаря Младежовому хабу и инициативе «Партизанки», с которыми мы очень тесно сотрудничаем. Дом помог уже 35 беженцам из Беларуси с момента его открытия. Также мы сейчас очень плотно работаем с властями города Варшава и с Urzędem do Spraw Cudzoziemców. Пытаемся решить проблемы и вопросы, которые связаны с пребыванием наших сограждан в Польше. Вот буквально на днях нам удалось добиться организации в Уженде инициативной группы, которая будет заниматься помощью и обустройством детей в школы, сады и лицеи. Потому что до этого момента, конечно, была очень большая проблема с этим. Там примерно около 40 детей не могли попасть в учебные заведения, к сожалению, из-за того, что у них не было каких-то документов и так далее. И я надеюсь, что эта проблема сейчас решится и все будет хорошо. Будзем на гэта спадзявацца. І Алена, ініцыятыва «Партызанкі». Да, здравствуйте. Прошу прощения, я волнуюсь. Я являюсь представителем склада из инициативы неравнодушных людей «Партизанки». Чтобы вы примерно понимали, мы разделены на несколько структур, так называемое Министерство працы, Министерство językowe, Министерство справедливости, Министерство легкого przemysłu с трудоустройством, Министерство працы. Понятно, постараемся помочь с трудоустройством. Министерство языка стараются помочь найти курсы польского, пройти курсы польского языка для репрессированных людей. Министерство справедливости пытаются помочь оказать юридическую помощь. А Министерство легкого przemysłu, которое я представляю, мы стараемся помочь людям с тем, что им необходимо здесь, на месте, так как очень многие люди приезжают, это очень частая история, когда у человека один рюкзак на плечах, и у него больше ничего нет. А финансово они не могут себе что-то приобрести. А как Дарья уже упомянула, мы очень тесно сотрудничаем с фондом «Хуманаш», также сотрудничаем с многими представителями фондов здесь, в Польше. Что еще сказать? Вроде все. Спасибо. Дзякуй вялікі. Я толькі, можа, дадам, што ўсе цяпер вось гэтыя фонды, арганізацыі, ініцыятывы, яны ў большасці, ну, скажем, дзейнічаюць або на тэрыторыі Польшчы, або ў краінах Балты, а таксама на тэрыторыі Украіны, што тлумачыцца вельмі проста, таму што большасць людзей уцікае там. туды, каб быць бліжэй дадому і ў тыя краіны, якія, скажем, ну так, больш ментальна блізкія для беларусаў, так можна коротко сказаць. Сергей, таксама хачу вось чарговы наш блок пачаць з цябе. Так суб'ектыўна скажу, бо у маім такім суб'ектыўнай маёй ацэнцы, калі чалавек уцякае за мяжу, зразумела, калі гэта, ну не ведаю, аўтамеханік, калі гэта айцішнік, гэта не праблема знайсці працу. Так, прыехаўшы ў Польшчу, айцішнікам увогуле няма праблем, але нават рабочыя спецыяльнасці, я думаю, чалавек рабочай спецыяльнасці вельмі лёгка знойдзе сабе працу. З асобамі творчымі все складаней. Вось якія ёсць складанасці, ці ёсць магчымасць як вы іх вырашаць? Ну не ведаю, музыкі, цэлыя гурты цяпер выехалі ў нас. Як ім выжываць? Тут яшчэ складанасць у квадраце, потому что гэта было бы вырашыць лягчэй, калі бы не было каронавіруса. Потому что, в принципе, як бы прыладзіць там артыста, аркестра, хора, то есть нейкага прафесійнага музыку, скажем, ну не праблема, да. Але там скарачаюцца склады там, я не ведаю, там нейкіх тых же хароў, аркестраў у прынцыпе, поэтому яшчэ там знаходзіць працу для чалавека з Беларусі складаней, хаця у нас атрымлівалася вось у гэтым плане, некалькі ёсць у нас кейсаў такіх паспяховых, калі чалавека бралі на працу, напрыклад, там у Клайпецкі, по-моему, вось тэатр узялі. Разавыя нейкія запрашэнні былі, дырыжора Галанова з Вялікага тэатра запрашалі там у Балгарыю на пастаноўку і гэтак далей. То бок такое ёсць, але даволі складана сапраўды гэта зрабіць. Што тычыцца, в прынцыпе, незалежных артыстаў, то якраз з імі прасцей, потому что яны ствараюць самі прадукты, яго можна просто паказваць, прадаваць і гэтак далей, незалежна там ад месцазнаходжання. І поэтому мы якраз і вот, скірованы на тое, каб шукаць, дапамагаць шукаць нейкія сродкі ў іншых там партнёраў, донараў, мецэнатаў на тэатральныя пастаноўкі, на канцэрты, на выставы і на ўсё астатняе, каб творца адчуваў планам. Плюс вось мы пачалі такі праект з творчымі рэзідэнцыямі. Першая рэзідэнцыя ўжо адбылася, магу пра гэта сказаць, у Грузіі. І мы, магчыма, будзем пашыраць гэты кірунак, потому что ёсць людзі, якія не хочуць выязджаць з Беларусі, але натуральна, што ім трэба выдыхнуць хаця бы на месяц і просто выехаць і вярнуцца, паразмаўляць там са сваімі калегамі таксама з Беларусі ці з іншых краінаў, просто пасустракацца, потому что, ну, натуральна, што ў Беларусі зараз атмасфера просто дзікая просто атмасфера, і людзям фактычна забараняецца рэфлексаваць, да, потому что творцы — гэта ж пра рэфлексію, пра тое, што адбылося, і яны як бы гэта выяўляюць у песнях, у там творах нейкіх мастацкіх і гэтак далее. А гэта яны паказаць не могуць, потому что там былі прыклады, да, калі выстава там, прысвечана медыкам, напрыклад, да, была там разгромлена і затрымалі як бы арганізатараў. Поэтому да, праблема ёсць, але мы вырашаць унікальна, потому что в нашей сфере, да, то есть я не ведаю, ну, з медыкамі, мне здаецца, конечно, прасцей, да, потому что калі ты спецыяліст з дыпломам, то ты можешь як бы прыладзіцца, а калі ты просто умеешь спяваць альбо думаешь, что умеешь спяваць, умоўна так, то гэта куды складаней. Поэтому вось адна з апошніх сітуацый, я думаю, пра яе можна сказаць публічна, потому что Алесь Дзянісаў, лідар гарадзенскага гурта «Дзецюкі», даволі вядомага ў Беларусі, ўсё ж таки з'ехаў, потому что ему пагражалі рэпрэсіі. Як бы его ситуация, да, то есть як далей, потому что частка музыкаў засталіся ў Беларусі, да, то есть гуртом яны выступаць не могуць, потому что вельмі складана лагістыка, то есть это все вельмі дорага для арганізатараў там фестываляў там і гэтак далее. Поэтому у нас яшчэ спее один проект по уз'яднанню гуртоў, да, то есть каб хотя бы на месяц сабраць там людзей у пэўнай кропцы, каб яны парэпетавалі, падрыхтавалі нейкую хаця бы там, я не ведаю, песню, да, там ці пастаноўку тэатральную, калі пра тэатр, показалі, хаця бы там віртуальна запісаць гэта, каб, ну, вось гэта працавала, вось гэта творчае самавыяўленне, і потым хаця бы з гэтымі думкамі, што ты нешта хаця бы сустрэлася, зрабіў, паказаў, можна як бы пэўны час, напэўна, у Беларусі праіснаваць. Хаця мы, натуральна, напіраем на тое, што трэба з'язджаць, асабліва тым, каму пагражае канкрэтныя тэрміны. Апошні прыклад: лідар гурта «Дай дарогу» Юрый Стыльскі, якому пагражаў суд, і відавочна было для нас, прынамсі, што он адтуль не выйдзе. І вот ён таксама збіраўся туды ісці, але добра, што зараз он у бяспецы, як бы, то есть. І такіх сітуацый шмат, то есть кожны дзень прылетае, і гэта вельмі цяжка вырашаць, асабліва калі чалавек не выязны, да, там, асабліва калі гэта некая творчая супольнасць, потому что вось у Вільні зараз знаходзяцца артысты, акторы Градзенскага драмтэатру, як бы там 16 чалавек сем'ямі, да, то есть і вельмі цяжка вось нешта прыдумаць такое, каб яны, ну, адчулі сябе як бы у камфорце і стваралі нешта. То есть вот зараз они зрабілі пастаноўку у рускім драматычным тэатры ў Вільні, але далей, ну, як бы трэба мысліць вось нейкімі праектамі, да, а арт-менеджера як бы практычна няма ні ў якай там супольнасці, да, то есть у нас школа адсутнічае менеджмента культурнага. Поэтому як бы людзі нават не ведаюць, як знайсці там сродкі на тое, каб нешта паказаць, потому что ідэй шмат, але в плане рэалізацыі вось мы спрабуем неяк намацаць і арганізаваць вось гэтыя рэчы. Таму у каго якія ідэі, хто займаецца там, спявае там, грае там і все астатняе, то есть мы хочам стварыць нейкую базу хаця бы, каб прапаноўваць у залежнасці там ад праектаў там партнёрам, донарам. Я ведаю, што Святлана там і з намі кансультуецца, тым ліку пры паездках там за мяжу. То есть она рассказывает про патрэбу там падтрымкі, про патрэбу нейкіх праграм падтрымкі культурных дзеячаў, праграм на манер там Каліноўскага. Вось была ідэя у нас, і Святлана якраз агучыла, праграма Калеснікава ў Нямеччыне зрабіць. І вось такі ідэі, які маглі бы дапамагчы людзям нават у мірны час, да, калі ўсё супакоіцца, просто набрацца нейкага досведу там, падвысіць кваліфікацыю і умоўна просто псіхалагічна разгрузіцца, потому что все мы траўмаваны і праз гэта трэба будзе праходзіць, і відавочна, тут праграмы падтрымкі такія патрэбныя. Важна пра гэта казаць, і тут важна якраз падтрымка як і суседніх краінаў, так і ў прынцыпе любых краінаў, потому что я думаю, што і добра і в Бразілію там, і в Чилі, і в Парагвай як бы вывесці творцаў прынамсі на некалькі тыдняў. Поэтому да, складаная тэма, але мы з ёй працуем. Дзякуй вялікі. Акурат хацелася б пагаварыць трошкі о праблемах, бо тое, што вы расказалі, можна сказаць, што, ну, вось гэтае кола, абсяг дапамогі даволі шырокі. То бок фактычна любая дапамога, так, ад псіхалагічнай да фінансавай, яе можна знайсці, звярнуўшыся ў адпаведныя установы. Але вы як ініцыятывы, фонды, установы таксама маеце свае праблемы. Вось калі можна, асноўнае, з чым сутыкаецеся, або вы, скажем, або тыя людзі, якім вы дапамагаеце, наколькі ёсць узаемадзеянне з уладамі і чаго вы на гэты дзень найбольш бы патрабавалі як некая арганізацыя такая дапамогі і падтрымкі? Можа, так, давайте ў вольным парадку, каб я уже не назвала пажаданне. Насамрэч, за апошні год мы пачалі працаваць яшчэ больш за год таму, яшчэ нават да выбараў, бо рэпрэсіі пачаліся да выбараў. Людзі прыязджалі, прыязджала моладзь у Польшу, у Варшаву, і таму мы пачалі выпрацоўваць сувязі і з варшаўскімі ўладамі, з польскімі ўладамі на тую тэму, як дапамагаць беларусам, як дапамагаць беларускай моладзі, якая, напэўна, і пасля выбараў паедзе, і будзе яе шмат. Таму вось гэта ўсе свае праблемы мы трошкі так нататавалі, вывучалі і паступова вырашалі. На сёння існуе такая, можа, інфармацыйная, ментальная некая праблема у тым, што вось ужо год, амаль год, як пачаліся такія масавыя пратэсты, масавы выезд людзей з Беларусі, але да сёння беларусы чакаюць, што за іх будуць нехта, за іх праблемы будзе нехта вырашаць. Яны выязджаюць за мяжу, вы прыязджаюць у Польшу, напрыклад, і чакаюць, што вось ёсць там фонды, там ставажышэння, арганізацыі, польскія ўлады, якія там нешта абяцаюць і будуць вырашаць вось іх надзённыя праблемы. Але мы можам толькі дапамагчы вырашыць гэтыя праблемы, мы можам падказаць, мы можам накіраваць, можам даць, так бы мовіць, вуду, каб чалавек лавіў гэтую рыбу сваю, а не даваць яму рыбу ці ўжо там некае блюдо, каб ён яго толькі з'еў, бо так не працуе. І менавіта над гэтым мы увесь час змагаемся. Мы робім, напрыклад, інфармацыйна вебінары, расказваем, як там легалізавацца ў Польшы, як паехаць у адзін горад, якія там асаблівасці мясцовыя жыхары расказваюць у гэтым вебінары, у другі, якія ёсць магчымасці па уладкаванню дзяцей, па працаўладкаванню. Мы больш падтрымліваем інфармацыйна і кіруемся вось у тым напрамку, каб беларусы ў першую чаргу разлічвалі самі на сябе, як і ў самой Беларусі, так і за межамі Беларусі. Калі гэтае разуменне прыйдзе, я думаю, тады мы ўсе і пераможам, калі кожны будзе гаспадаром свайго ўласнага жыцця, уласнага лёсу. Вось. І таму я бачу ў гэтым самую галоўную там праблему, вызвання, не ведаю, бо насамрэч, калі ёсць вырашэнне гэтага, то гэта ўжо там не праблема, а просто некае вызванне, якое вырашыцца праз нейкі час. Таму якраз такі мы працуем над тым, каб інфармаваць беларусаў, рабіць некую такую інфармацыйную базу, некія гайды, некія такія сцежкі, па якіх можна ісці. Конечно, мы самі пратаптываем гэтыя сцежкі, ходзім у тыя ж ужэнды, да тых жа чыноўнікаў, расказваем пра тыя праблемы, якія могуць быць у беларусаў, звяртаемся ў тыя ж дыпламатычныя пляцоўкі, расказваем, што вось ва Ўкраіне, магчыма, трэба больш выдаваць візаў, хутчэй выдаваць гэтыя візы гуманітарныя, па якія звяртаюцца беларусы, бо там да сёння не ўсе дыпламаты ведаюць, што там, напрыклад, беларусы звольненыя з аплаты за гэтую візу. Гэта ўсё трэба расказваць, гэта ўсё трэба разок прайсці самі і потым расказаць іншым. І таму я думаю, кожны з нас ось у розных кірунках, хтосьці па культурным напрамку, хтосьці па гуманітарным, хтосьці па навуковым, пратопча гэтую сцежку, раскажа іншым беларусам, раскажа, як гэта трэба рабіць, і хай кожны беларус, які, можа, мяне зараз чуе, бачыць, разумеў, што трэба разлічваць на сябе, браць лёс у свае рукі і так жыць далей і будаваць сваё уласнае жыццё, і з гэтага будзе будавацца жыццё ўсёй краіны, ўсяго нашага народу. Алесь, калі дазволіце, толькі так дадам да вас, абагульняючы: разлічваць на сябе, але ведаць, што калі будзе патрэбная падтрымка, вы яе атрымаеце. Так можна так Конечно. дадаць? Конечно, якраз такі мы існуем для таго, каб падтрымліваць. Ёсць канкрэтнае пытанне, трэба звяртацца да нас, ёсць некая прапанова, трэба звяртацца да нас, у нас усіх, і тых, хто сёння тут на сцэне, і прадстаўнікоў і арганізацый тых, якіх тут няма. Яны працуюць усе займаюцца тым, каб беларусы не цярпелі ў Польшчы, каб яны маглі атрымаць тую падтрымку, тую дапамогу, якую яны могуць атрымаць. Але ў першую чаргу трэба разлічваць на сябе, і тады гэта дапамога будзе аказана якраз такі мэтава, кропкава, і гэта будзе самая карысная, якасная дапамога ў такім сярэдні і доўгатэрміновым часе. Дзякуй вялікі. Гаворым аб праблемах. Хтосьці яшчэ можа? Так как мы работаем на территории Беларуси с помощью волонтеров, конечно, огромная проблема – это охота за волонтерами со стороны спецслужб. В принципе, очень тяжело в этих условиях всем психологически что-то делать, да, и страх у людей все больше и больше, да, эти репрессии, которые происходят, затронули каждого. Поэтому самая главная проблема нашего фонда, то, что вот мы долгое время, около 6 месяцев, оказывали больше, чем 150 человек политзаключенных получало от фонда «Страна для жизни» передачи еженедельно. После того, как началась охота за нашими волонтерами, несколько человек оказались в застенках. Мы перевели все это в подпольный такой режим. Мы продолжаем помогать. И проблема даже в том, что я даже не могу рассказывать, каким образом эта помощь сейчас оказывается. Передачу мы оказываем, но мы уже стали в таком закрытом режиме работать, что мы даже не рассказываем, каким образом. И, естественно, люди, которые помогают, то есть вся помощь, материальная помощь оказывается с помощью людей, которые донатят в фонд. Это не какие-то гранты, это просто люди, которые помогают, а люди хотят слышать какие-то истории, да, хотят знать, кому они именно помогают. И тут тоже проблема, что мы не можем рассказывать, потому что в этом случае могут прийти в эту семью и вплоть до уголовного дела. Также существует, конечно, такая проблема, как и эмоциональное выгорание в команде. Люди, которые работают с семьями политических заключенных, с волонтерами, очень часто приходится, знаете, иногда человека, который обращается, надо просто даже выслушать. И когда обращается очень много людей, вот как у нас столько политзаключенных, столько больных судеб, сломанных, столько у каждого проблем, когда сотрудник выслушивает, входит в положение, он тоже психологически выгорает, и каждому сотруднику тоже нужна психологическая помощь. Также и иногда бывает, что до такой степени, ну, у нас нет возможности отдохнуть. Мы знаем, что нам надо работать, надо продолжать. И нужно вот друг друга поддерживать в этой ситуации. Дзякуй вялікі, дзяўчаты. Я могу рассказать непосредственно о складе. Если о проблемах наших, нам, допустим, на сегодняшний момент у нас есть проблема, то, что у нас нет постоянного помещения. Мы уже третий раз переезжали за эти месяцы. Нам не хватает именно вот постоянного места, где мы могли бы спокойно все организовать, и оно уже стабильно там все работало. Про помощь людям тоже поддержу тем, что люди, которые приходят к нам, они таким образом тоже получают какую-то и не только вот помощь вещами, но и зачастую это просто моральная поддержка для людей, которые часто даже только-только переехали, они видят, что они здесь не одни, потому что они уезжают в чужую страну, они потеряны, они не знают, как дальше, что, почему. И иногда рассказываем, как здесь устроена жизнь, как решить свои вот бытовые какие-то проблемы, где что найти, куда обратиться, как даже сходить в тот же urząd какой-нибудь, что заполнить, а они уже ходят сами, все это самостоятельно решают. Но зачастую еще мало им, и мы помогаем таким образом, оказывая поддержку, но некоторым людям, даже не некоторым, а многим людям нужна на самом деле психологическая помощь, но они не могут себе это позволить, потому что снова же вопрос в финансах. И этого очень не хватает, на самом деле. Куда бы могли люди репрессированные обратиться? И некоторые уже много месяцев из-за этого страдают, а некоторые даже не решаются. Они не могут себя пересилить, чтобы поговорить о тех проблемах, которые они пережили. Это травма. Они даже иногда отрицают, что это травма, те события, чего они пережили. Дзякуй вялікі. Дар'я, нешта Да, дадаць? очень много проблем озвучили мои коллеги. Со всеми с ними хочу согласиться. К сожалению, они присутствуют. И сама вообще эта проблема беженства – это такой очень негативный момент. Как бы, да, людей, которые занимаются помощью, не так много, а людей, прибывающих в страну, к сожалению, и не только в нашу, и в другие страны очень много. И очень хотелось бы, конечно, помочь всем или как можно большему количеству людей. Но да, хотелось бы, конечно, сказать, что люди должны понимать, что это просто невозможно. И больше, конечно, стараться рассчитывать на свои силы. То есть, конечно, в любом случае мы помогаем и будем дальше помогать, и в каких-то сложных, трудных ситуациях. Но, конечно, да, нужно понимать, что проблемы людей никто за них, к сожалению, решить не сможет. И они должны понимать, что, приезжая в другую страну, им нужно начинать жить заново. И, к сожалению, да, это очень сложно. То бок тое, што казаў Алесь, так, што ўсё ж такі разлічваць у першую чаргу на ўласныя сілы, карыстацца з той дапамогі, якую можна атрымаць. Я б хацела таксама, каб наша размова, ну, увесь час скіроўваю на такі яе практычны складнік, так, каб гэта была карысная для тых людзей, якія гэтай дапамогі, магчыма, ў гэты самы момант патрабуюць. Скажам, ці вы. Можа, прапанавалі б вы некую такую лагістычную схему, ну, так гэта умоўна назову. Скажем, чалавек знаходзіцца цяпер у Беларусі і патрабуе гэтага выехаць або мае магчымасць выехаць, толькі вось можа выехаць у Польшчу, у Літву, прыязджае. Якія парады дасце, што яму зрабіць у першую чаргу? Можа, вы такую маеце такую як бы ўжо схему, па якой варта дзейнічаць, каб чалавек не панікаваў, ведаючы, што, ну, не ведаю, дзіця, не ведаючы, куды аддаць, нават як аформіць дакументы або нават зрабіць нейкія пакупкі неабходныя? Што тычыцца канкрэтна Польшы, магу параіць адзін партал, над якім мы зараз працуем. Гэта сайт беларусам.пл. На ім змяшчаецца інфармацыя пра ўсе якраз такі арганізацыі, ініцыятывы, якія на сёння працуюць у Польшчы для дапамогі беларусам. То бок на адным сайце можна знайсці тыя арганізацыі ў канкрэтным горадзе, куды чалавек збіраецца прыехаць, ці па канкрэтным кірунку. Напрыклад, гэта арганізацыя займаецца юрыдычнай дапамогай, легалізацыяй, гэта арганізацыя дапамагае моладзі, студэнтам, гэта арганізацыя дапамагае дзецям і гэтак далей. Таму не трэба адразу там тэлефанаваць у одну арганізацыю і ўсё там у іх пытацца ці наадварот усе арганізацыі адразу запытвацца. Можна просто выбраць тую, якая знаходіцца ў вашым горадзе, якая займаецца тым ці іншым пытаннем, і гэта дапаможа просто спросціць і камунікацыю, гэта спросціць нагрузку на тых жа валанцёраў ці прадстаўнікоў арганізацыі, якія адказваюць на тэлефонныя запыты ці на эмейлы. Вось, і таксама гэта дапаможа вось зрабіць гэты ланцужок дзеянняў, якія патрэбны. Напрыклад, чалавек можа нават не задумвацца пра тое, што якія ў яго могуць быць праблемы пры пераездзе, бо ён усё жыццё пражыў у Беларусі, пражыў у сваім горадзе і не разумее, што якія дакументы, напрыклад, трэба падрыхтаваць перад выездам. Вось гэту інфармацыю якраз такі можна узяць і з тых жа вебінараў, пра якія я казаў, які беларускі моладзевы хаб рыхтуе, робяць яшчэ і іншыя арганізацыі на сваіх YouTube каналах. Вось «Знания для жизни», так, Марыя казала, ёсць і ў іншых арганізацый. Просто на тым же Ютубе насамрэч вельмі шмат карыснай інфармацыі ёсць, і таму трэба па першую чаргу звяртацца вось у YouTube і Google. Я буду вельмі просты такі адказ даваць, але не трэба баяцца. Насамрэч у інтэрнэце шмат чаго карысна. Канешне, шмат яшчэ рознага смецця, але трэба трошкі разумення, трошкі фільтрацыі, і гэта ўсё знойдзецца. Ёсць таксама у Польшы зроблена адзіна інфалінія, на якую можна звярнуцца, калі не разумееш якраз такі вось, дзе мне вырашыць гэта пытанне. Ёсць інфалінія, якая працуе праз тэлеграм ці па тэлефоне. Нумар вельмі просты: 722 722 500. Можна патэлефанаваць і спытаць: «Вось у меня ёсць дзіця, трэба адвесці ў дзіцячы садок, не ведаю, як і куды ісці там у Варшаве», і супрацоўнікі нас гэтай інфалініі падкажуць, скажуць: «Вось можна звяртуцца ў гэтую арганізацыю, гэтую». Яны дапамогуць па канкрэтным гэтым пытанні. Яны не вырашаць пытання, але яны накіруюць туды, куды трэба. Таму што тычыцца Польшы, то тут мае парады вось такія. Дзякуй вялікі. Вы хацелі нешта сказаць? Мгм. Сергей, можа, зноў хацела бы да цябе звярнуцца на прыкладзе акурат Беларускай рады культуры і тую, якую дапамогу вы аказваеце асобам, творчым людзям. Зразумела, што вы самі патрабуеце фінансавай падтрымкі. За нешта вы мусіце самі існаваць і аказваць гэтую падтрымку. Вось некалькі словаў, чым вам, якім чынам можна дапамагчы? Да, я адразу скажу, што схема нашага існавання даволі простая: на сваю ўласную дзейнасць, так бы мовіць, аперацыйную, да, потому что у нас зараз в штаце працуе порядка 25 чалавек, і натуральна, што ім трэба за нешта жыць, так? Поэтому гэтыя сродкі мы знаходзім асобна там у іншых фондах і еўрапейскіх, у нейкіх донараў, у нейкіх партнёраў. У нас есть мецэнаты, якія гатовы фінансаваць якраз нашу дзейнасць, поэтому гэта все здабываецца самастойна і ніякім чынам не мае дачынення да данейшана, да, там, да тых грошай, які мы збіраем ад людзей, мы з іх не бярэм нічога для сябе. І акурат з гэтым і праблема, потому что натуральна, што людзі стамляюцца данаціць, потому что хочется убачыць нейкі вынік, хочется, да, вот пачуць гісторыю. Тут Маша сказала правильно, потому что хочется рассказать, як мы дапамаглі, і показаць, что вот мы можем дапамагчы нават там у вельмі складанай сітуацыі, да, але дзеля бяспекі чалавека, у якога там засталіся там чальцы сям'і, да, там ці нешта яшчэ, ці он не адразае шляхі там для вяртання і так далее. То есть, ну, тут есть меры бяспекі, але ўсё ж таки я думаю, что ёсць патрэба расказваць хотя бы про тых, хто ўжо ў бяспецы, потому что людзі не разумеюць, да, то есть і это цяжка зараз расказаць, што менавіта з гэтай грошы і ідзе падтрымка. І вот за 10 месяцаў сваёй дзейнасці мы дапамаглі там в 300 кейсах, 300 ситуациях, то есть колькасць людзей падлічыць немагчыма, потому что один кейс может быть один человек, а может быть сям'я, может быть музычны гурт, а может быть тэатральная супольнасць творчая нейкая и так далее. Ну, я думаю, больш за 600, напэўна, что. І там у кожнага свая унікальная сітуацыя, то бок там акторка выказала там сваю пазіцыю ў тэатры дзяржаўным у Менску, яе звольнілі, отобрали кватэру, няма дзе жыць, она уладкоўваецца, спрабуе недзе зняцца ў рэкламе там, яшчэ ў нечым, і паўсюль забарона на прафесію, паўсюль адмаўляюць, яна не ведае, што рабіць, у яе выпадаюць на фоне стрэса валасы, да, і патрэбна аперацыя, потому что гэта, ну, праблема вялікая, да, в прынцыпе. І вот што з такімі сітуацыямі рабіць? Камусьці патрэбна нейкая аперацыя, камусьці патрэбна просто там для існавання аплаціць штраф той же, да. Камусьці трэба выехаць, камусьці ну, там нелегальна перасекчы мяжу. То есть, ну, што з гэтымі сітуацыямі рабіць? І у нас няма вось гэтага алгарытма, потому что вот, перабіраючы гэтую сітуацыю, я разумею, што адна да адной не падобная. Мы не можам нават апісаць на сайце, што калі вось вы, да, потому что, ну, настолькі шмат нюансаў. І гэты нюансы якраз вырашаюць людзі неабыякавыя, да. Потому что адкуль узяць там грошы на першасную падтрымку, калі чалавек прыехал, там яго тэлефона нават няма, да, там. Як падтрымліваць сям'ю, у якой няма там грошы на адваката, да, там кропка, у нас збор был там на Алеся Пушкіна, напрыклад, да, якому пагражае невядома за што 12 год, у яго учора дзень народзінаў быў. А заўтра мы ладзім канцэрт, мы запрасілі ў Менску, яшчэ ёсць выканаўцы, якія гатовы як бы сыграць. Яны будуць граць канцэрт для яго. Это тыя людзі, якія яго добра ведаюць, і ён іх вельмі любіць. І таксама вот гэтыя грошы мы перадамо просто на падтрымку сям'і, потому что, конечно, не соладка ўсім. Поэтому я заклікаю все ж таки не стамляцца, потому что вот эта вот праява неабыякавасці ў выглядзе там мізэрнага нават даната, яна вельмі важная, потому что з гэтай мізэрнасці складаецца цельнасць такая вялікая. Поэтому, ну, я разумею, што часам успрымаюцца гэтыя заклікі і там мои панічныя крыкі, калі я бачу, што у нас просто к нулю ідзе бюджэт, а запытаў там у сувязі там з хапунамі, асабліва вот калі на некамерцыйныя арганізацыі наехалі там і больш за сотню зачынілі, што просто вот валят запыта, а грошай як бы няма нават там аплаціць людзям квіток там ці нешта яшчэ. Поэтому я заклікаю тых, хто адчувае сябе ў бяспецы, той, хто як бы мае такія магчымасці, потому что я разумею, што усім непросто, звяртаць увагу на гэты рэчы, потому что мы не просім грошы, мы прапануем падзякаваць, напрыклад, за нашы трансляцыі, які мы робім. Там канцэрты, тэатральныя пастаноўкі, аўкцыёны, там куча актыўнасцяў просто на нашым канале, там паглядзець казку з Маляванычам, там адзін з нашых паспяховых праектаў, просто падзякаваць таму ж Маляванычу, да, потому что яго звольнілі, і таксама мы чалавека фактычна ўзялі на працу расказваць казкі. Гэта настолькі круто і прыемна, і настолькі гэта дапамагае людзям вось перажыць таксама гэтыя цяжкія часы, что, ну, вось такія праекты важны. І нам важна спяваць, нам важна расказваць казкі, нам важна танчыць у такі складаны час, потому что ёсць такое меркаванне, што не да песен, да, але наадварот, у гэтым руху, да, у гэтым танцы, у гэтым спеве мы ну, становимся мацней, да, то есть і нас ніхто не адужае, калі як бы мы просто спяваем нават, да, по выніку. І, напэўна, мы ўсе бачым, што мы не адныя і нас многа таксама ў гэтых супольных нейкіх такіх рэчах. Так, уже завершаючы нашу размову, бо тэма, пра которую мы гаворым пра салідарнасць в суме, так? Бо гэтая дапамога — гэта таксама праява нашай салідарнасці. Вось так, каб падвесці вынік: беларусы салідарныя. Все згаджаюцца? Tak, dokładnie. Такого объединения людей, как произошло вот за последний год. Я просто здесь живу немножко дольше, чем многие, сейчас находящиеся в Польше. Я раньше такого вот объединения людей, вот этого понимания солидарности, честно, я раньше его не видела, но вот это, оно вдохновляет просто. И ты ради этого готов, вот, ради благодарности в глазах людей, и плюс еще от того, как другие люди, представители других фондов, просто огромное количество неравнодушных людей, волонтеров, как они помогают, объединяются, снова же сверну на свою близкую тему, потому что я вижу, как, когда есть необходимость кому-нибудь, многодетная семья, нужна двухъярусная, к примеру, кровать. Моя задача только скоординировать людей, объединить, чтобы один привез другому, либо человек пришел, забрал что-нибудь ему необходимое. Просто за эти 10 месяцев, что лично я этим занимаюсь, нам благодаря вот этому общему какому-то вот объединению всех людей, на своем личном примере нам удалось помочь уже более 2000 человек вот, с их вот, иногда маленькими, иногда с большими вот бытовыми такими проблемами. И честно, ради этого мы готовы дальше работать. Спасибо. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Беларусы салідарныя, будзем гэтага трымацца. Заклікаю не стамляцца, не стамляцца. Разумею, што выгаранне ёсць ва ўсіх. Разумею, што ў кожнага могуць быць цёмныя дні і больш светлыя. Трымацца таго, што мы разам, трымацца разам, не стамляцца, не выгараць. І, напэўна, мы пераможам. У гэта будзем верыць. Дзякую вам вялікі. Яшчэ раз прадстаўлю гасцей нашай студыі. Гэта Алена Маркевіч, ініцыятыва «Партызанкі», гэта Марыя Мароз, кіраўніца фонду «Краіна для жыцця», Алесь Лапко, прадстаўнік беларускага моладзевага хабу, Сяргей Будкін, кіраўнік Беларускай рады культуры, і Дар'я Ярмоцык, прадстаўніца фонду «Хуманаш». Размаўляла Яна Запольская, Беларуская радыёрацыя. Гэта была студыя фестывалю абуджаных «Тутака». Дзякуй вялікі.